Прывітаннечка, гэта крынж тыдня, праграма на Еўрарадыё, дзе мы смяемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў, і пра іншую крынжаціну. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. Жыхары Латвіі, якія не захацелі вучыць латвійскую і інтэгравацца ў латвійскае грамадства, любяць расказваць, як добра жыць у Беларусі. Напрыклад, вось гэты блогер Максім, які чамусьці баіцца назваць сваё прозвішча, распавядае пра візіт у Мінск сваёй знаёмай. И вот, значит, она никогда не видела метро. И ее поразило то, что когда мы зашли в метро, и там эскалатор. Ну, и я становлюсь на эскалатор, и, значит, я еду вниз, думая, что она едет за мной, а она его боится. Мяркуючы па ўсім, знаёмая Максіма ніколі не бывала і ў буйных гандлёвых цэнтрах. Як добра, што такія людзі існуюць, а такія гісторыі адбываюцца ў рэальнасці, і іх не трэба выдумляць. Але слухаем, што будзе далей. К ней подходит милиционер, берет ее за ручку и говорит: может быть, вас довести? Очень культурно. Она так удивилась, типа, ко мне подошел милиционер, и он ее, короче, доводит назад. Я съезжаю уже вниз, где ходят электрички, поворачиваюсь и вижу такую картину. Милиционер держит это вот за ручку вот эту вот испуганную гражданку Латвии, вот мою знакомую, да? Грамадзянка Латвіі, атрымліваецца, ведала, куды ехала. Але, па словах Максіма, міліцыянт апынуўся ветлівым і добразычлівым. Але імідж беларускай міліцыі сёння фарміруюць зусім іншыя міліцыянты. Тыя, якія корпаюцца ў людзей у смартфонах і здзекаюцца з затрыманых. І такімі вось невыдуманымі гісторыямі гэты імідж не адмыеш. Памятаеце старшыню Расійскай Федэрацыі футбола Віталя Мутко, які ад чыстага сэрца спрабаваў размаўляць па-англійску? Dear President Blatter, colleagues of the Executive Committee, let me speak from my heart in English. Дык вось, з англійскай у некаторых расійскіх чыноўнікаў за 8 гадоў стала значна лепш. Вось які дыалог адбыўся на нарадзе па адукацыі у Вологодской области. Если говорить о результатах по Вологодской области, то мы фиксируем, что результаты по предметам, которые показали наши выпускники, в целом выше, чем в Российской Федерации, за исключением предметов, таких как английский язык и информатика. Здесь результаты, собственно, несколько ниже. Почему? I beg your pardon. What's the difficulty is with English language? What's wrong with English? I beg your pardon. Please answer my question, if you don't mind. Please. Ну, тральну, дык тральну, але неяк высакамерна, не па-людску. І чаму ад гэтага так смешна? Нешта пайшло не па плане на выступе сілавікоў у Баранавічах. Відаць, разбіваць галовамі плітку хлопцам так падабаецца, што яны аж гараць на працы. Чэмпіёнамі тыдня па бессаромнаму аблізванню аднаго месца аднаго чалавека становяцца прапагандысты заронак і, так бы мовіць, палітолог Виктория Федосова. Вот как воспринимаете? Да, коннотация, сразу можно сказать, это эпитеты: красавчик, сильный, молодец, топ. Прыгажун і топ, між тым, падчас апошняга візіту да Пуціна ледзь стаіць, абапёршыся на стул, и зноў скардзіцца на спёку. Упоминаем здесь по несколько страниц, на псалтире всех идут имена. Думал, приедем, остынем тут в холоде, а тут... Вода 25 градусов сейчас. А тут жара больше, чем у нас. Чем в Черном море. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.